У нас будзе вельмі сур'ёзны выпуск. Ніякіх жартачкаў. Пра пошукі будучыні, млечны шлях і пра ўсё такое астатняе. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, сябры! З вами выкладчыца літаратуры Марына Казлоўская. І паэтка Дар'я Белькевіч. Сёння мы размаўляем пра Кузьму Чорнага. Мяне вельмі выбешвалі апісанні бясконцыя травінак, дрэўцаў, шыпшыны, дуба, ясеня, дзе там што пад якім кустом расце. І такія доўгія апісанні мястэчкаў, такія, ведаеш, як геаграфічна-тапаграфічныя. Вось можна проста сядзець і маляваць мапу па гэтых апісаннях і ведаць максімальна гэту мясцовасць, проста туды прыязджаць і заплюшчанымі вачыма хадзіць. Трэба разбірацца, чаму яны такія і чаму гэтыя раманы так выглядаюць, як Чорны да гэтых раманаў дарос у сваім жыцці і якое месца гэтыя тэксты займаюць у беларускай літаратуры у прынцыпе і ў беларускай літаратуры на ваенную тэматыку у прыватнасці. Я Чорнага вельмі люблю. У мяне ёсць некалькі тэкстаў, некалькі аўтараў, у тэксты якіх я вяртаюся як дадому. Вось калі табе ўсё знаёма, калі табе вельмі камфортна, калі там все роднае, і Чорны гэта адзін з такіх аўтараў. Пры гэтым гэта для мяне такая вельмі персанальная гісторыя. Я яе сваім вучням увесь час распавядала з нагоды Чорнага, бо тэкст Чорнага гэта адзінае, што я вынесла з беларускай літаратуры да ліцэйскіх маіх часоў, да? То бок вот базавая школа, у мяне былі не вельмі добрыя выкладчыкі беларускай літаратуры, і адзінае, што запомнілася і дзе наш клас абудзіўся і пачаў спрачацца, гэта быў не самы ўдалы насамрэч тэкст Кузьмы Чорнага, трэцяе пакаленне, але для мяне да 10 класа беларуская літаратура была толькі чорным, толькі трэцім пакаленнем. І адсюль такая да яго вялікая цікаўнасць. Што важна пра Чорнага ведаць, што яго тэксты гэта не вернутая літаратура. Збольшага мы размаўлялі пра тэксты, якія вярталіся ў літаратуру праз дзесяцігоддзі забыцця і не маглі, на жаль, адыграць той ролі, якую яны мусілі адыграць у гісторыі літаратуры, стварыць традыцыю, стварыць пераемнасць, стварыць базу тэксталагічную, на якой наступнае пакаленне магло вучыцца. Чорны у сілу спецыфікі сваёй біяграфіі у беларускай літаратуры быў заўжды, і калі ў гэтую літаратуру прыйшоў Васіль Быкаў альбо Іван Мелеш, то адзіны прыстойны аўтар, у якога можна было павучыцца, гэта Кузьма Чорны, і гэта вельмі добра відаць і па тэкстах Мележа, і па тэкстах Быкава, асабліва у знаку бяды гэта відавочная такая рэч. І ўласна трэба разумець проста абставіны, у якіх былі напісаны гэтыя ваенныя раманы Чорнага. Ён хворы чалавек. І чытаючы пошукі будучыні, трэба проста сабе усведамляць, што гэта быў пісьменніцкі подзвіг. Гэта раман напісаны на вобмацак. Ён напісаны амаль сляпым чалавекам пасля інсульта, які выкарыстоўваў трафарэт для таго, каб выпісваць літары. І у яшчэ адным вельмі важным помніку часу, у дзённіку Кузьмы Чорнага, ён пра гэта сам гаворыць. Нешта такое. Гэтымі днямі я заўважыў, што ўжо добра бачу ліст паперы, увесь так, каб пісаць на ім роўным радком, які б шырокі ліст паперы не быў. А яшчэ месяцаў 6 таму, калі пачынаў перапісваць пошукі будучыні, мне была пакута выпісаць роўна загаловак і першы радок. Я цыркулем мераў раўналежнасць радка ад берага паперы. То бок гэта трэба ўлічыць, што гэтыя апісанні, яны уяўленне пра свет чалавека, які гэты свет не вельмі бачыць. Ён ад гэтага свету аддзелены. Ён не ведае, ці гэты свет цэлы, бо ідзе вайна у яго родных мясцінах. І гэтае апісанне, гэта спроба вярнуць цэласнасць гэтаму свету, да? Аднавіць яго, зафіксаваць яго хаця б на паперы, для таго, каб яно засталося, каб яно перажыло гэтае папялішча, якое ён там у пачатку млечнага шляху апісвае. А больш за тое, трэба разумець, наколькі ён спяшаўся. Пішучы гэтыя раманы, безумоўна, у іх вельмі многа паўтораў, яны там запаралеленыя адзін з адным, але чаму гэта так? У 38 годзе Чорны перажыў 8 месяцаў у турме, 6
гэтых месяцаў ён правёў у адзіночнай камеры. Ён выйшаў з гэтай турмы разбітым, вельмі хворым чалавекам, у якога адабралі здароўе. Што яму гэтая турма дала? Разуменне таго, што не трэба баяцца, што ў яго вельмі мала часу. Хаця ён з гэтым адчуваннем насамрэч пачынаў сваю творчасць. Да, у 20-е, калі ён апынуўся ў Мінску, ён страшна падарваў здароўе, і ў яго пачалі развівацца сухоты. Да, ён такі хлопчык-туберкулёзнік, традыцыя такая ў беларускай літаратуры. О, да. І, ўласна, ён всю гэтую гісторыю на сябе в сваіх тэкстах прымяраў праз вельмі цікавую оптыку, праз оптыку радасці. Бо, як ён пісаў у адным з апавяданняў, жыццё шырокае, яно само па сабе, нават як факт ужо існавання, радаснае. Яго героі, маладыя героі, звычайна, у якіх ёсць праблемы са здароўем, і ён вельмі многа там асэнсоўвае тэму смерці, вот яны прыходзяць да таго, што жыццё трэба напаўняць гэтай радасцю, бо яно вельмі хутка можа скончыцца. І калі яму напраўду паказалі ў яго 40 год, альбо там у 38, да, што наперадзе вельмі мала часу і няма сэнсу баяцца, бо бойся ты не бойся, але ўсё роўна прыйдуць і ўсё роўна знявечаць. Ён імкнецца як мага хутчэй пісаць, як мага хутчэй выпісаць тое, што яму ёсць сказаць, і за ваенны час ён стварае досыць вялікую колькасць маштабных тэкстаў. Пошукі будучыні, Млечны шлях, толькі прыклады гэтых тэкстаў. Безумоўна, у яго проста не было часу гэта ўсё адрэдагаваць нармальна, да? Бо жыццё скончылася хутчэй, чымся пачалася рэдактура. І ёсць у гэтых тэкстах, яны і завершаныя, і незавершаныя адначасова. Можа быць, каб здарылася добрая рэдактура, то гэтых апісанняў прыроды, якія цябе раздражняюць, было б менш. Ну, ведаеш, у кантэксце ця стала больш зразумела, чаму так гэта выглядае. Таму што, пытанняў, пра што піша Кузьма Чорны, якая сэнсавая нагрузка, якая сэнсавая афарбоўка у мяне не было. Мяне вельмі тэмы, якія ён закрануў, узрушылі пра скрадзенае дзяцінства, якое было скрадзена ў дзяцей, пра скрадзенае дзяцінства дзяцей, якое было скрадзена ў бацькоў, якія не бачылі дзяцінства, пра час, памяць, успаміны, як, можна сказаць, працуе наш мозг і наша памяць, як яна нас бывае падманвае ці прымушае рабіць нейкія рэчы. Мне гэта ўсё вельмі адазвалася. Больш за тое, на фоне беларускай літаратуры 40-х гэта тэксты, якія свой час апераджаюць, гадоў на 20 насамрэч. Бо калі зірнуць на тое, як развівалася ваенная літаратура, то што атрымліваецца, што які будзе самы хадавы жанр? Што пісаць у часе вайны? Як думаеш? Прозу, раманы. Як так атрымліваецца? Раманы патрабуюць аналітыкі. Раманы патрабуюць рацыянальнасці і такога халоднага розуму. Наколькі ён можа быць, калі ты сядзіш там у Маскве і не ведаеш, ці жывыя твае малыя браты і сёстрамі, якіх ты выхоўваў там пад акупацыяй. Але ты маеш на ўвазе жанр? Глобальна, да. Паэзія? Канешне, самае хадавое, што можа быць, гэта паэзія, прычым паэзія дастаткова такога агітацыйнага складу, досыць прамалінейная, у якой все расстаўлена, все кропкі расстаўлены над «і», якую можна выкарыстоўваць для таго, каб раскідаць як улёткі з самалётаў, як гэта адбывалася. І беларуская літаратура мае дастатковую колькасць такіх паэтычных прыкладаў з гэтым. Далёка не будзем хадзіць. Партызаны, беларускія сыны, за няволю, за кайданы, рэшце гітлераўцаў, паганых, каб не ўскрэслі як яны. Да? Вось гэта. Чорны да гэтага далучаецца. У яго ёсць такога кшталту апавядання, але паралельна, паколькі ў яго вельмі мала часу, і вельмі многа трэба сказаць. Ён падымаецца да аналітыкі і спрабуе стварыць не проста ваенныя раманы. Ён стварае гістарыясофію. Ён нам у пошуках будучыні упершыню, напэўна, фіксуе, што такое гэты беларускі час ці беларускае бясчасце. Да? Бо там у гэтым тэксце мы выглядаем як людзі, якія вылецелі з часу і з прасторы. А калі зірнуць на тое, як будуецца гэты тэкст, ёсць такая прасторавая вось, якая нам паказвае беларускае няшчасце насамрэч. І гэты вось утварае маскоўска-варшаўская шаша.
Ён увесь час яе там апісвае маскоўска-варшаўская шаша. І чорны ў пошуках будучыні, зрэшты, як і ў млечным шляху, стварае нам гэты беларускі топас укрыжаванасці на маскоўска-варшаўскай шашы. І для яго гэтая тэма мяжы надзвычай балючая і надзвычай важная, бо яна, гэтая мяжа, прайшлася па ягоных родных мясцінах. Тут варта ўзгадаць, напэўна, фінал новай зямлі, пра якую мы нядаўна размаўлялі з гэтым. Шырокі шлях, калі ты закарсуеш на зямлі і злучыш нашы ўсе дарогі, бо для Коласа гэта таксама вельмі важная рэч, бо гэтая мяжа аддзяляе яго ад ягоных родных мясцін. Да, там недзе стаўбцоўшчына ягоная засталася па-за гэтай мяжой. І чорны таксама ён ахвяра вось гэтых геапалітычных падзелаў 20-го стагоддзя, і ён гэта апісвае. Беларусаў як народ укрыжаваны паміж дзвюма рознымі цывілізацыямі, на тэрыторыі якога адбываюцца гэтае сутыкненне цывілізацыі, якое не дае нам нармальна развівацца. Бо што робіць чорны ў пошуках будучыні? Ён цыклізуе час. Заўважыла, што паміж першай і другой часткай вельмі многа дэжавю. Так, ён яшчэ і цыклюе час у тым плане, што здараецца з аднымі героямі, пасля здараецца з іншымі героямі. І як тут людзі раскрываюцца, хтосьці па-рознаму, хтосьці аднолькава. То бок, калі была першая сусветная вайна і Невада пайшоў на вайну, засталася яго дачка Волечка адна падлеткам, то бок вось як яна жыла, а пасля, калі пачалася вялікайчынная, і як яго ўжо унучка таксама аказалася зноў жа у стане, калі вайна. І мне вось было цікава, як чалавек, які бачыў, напрыклад, два гэтыя цыклы, вось як у яго свядомасці адбываецца асэнсаванне як бы і эмоцый сваіх і свайго стану, і як ён думае, што яму рабіць. І увогуле раманы Кузьмы Чорнага мне падаліся вельмі псіхалагічнымі, таму што вакол увесь час адбываецца розная жэсць, і часткова героі раманаў гэта падлеткі, дзеці, і ён вельмі трапна стараецца апісаць гэта, і што яны адчуваюць, што з імі адбываецца. Ці, напрыклад, што з імі не адбываецца. Вось у мяне вельмі моцныя эмоцыі выклікаў эпізод. А на пачатку рамана «Пошукі будучыні», калі хлопчык, Кастусь, хацеў пахаваць свайго бацьку, і пры гэтым пра ўвесь працэс пахавання, калі вось ён прыехаў, калі яму дапамагалі хаваць гэтага бацьку, у яго ноль эмоцый. Вот просто, там да яго было вельмі мала нейкай і эмпатыі да іншых, і да эмпатыі нейкай да сябе самога. І я чытаю гэта, разумею, што вось наколькі людзі у той час былі пакалечаныя вайной і ўсімі іншымі падзеямі, якія вайна выклікала. Бацька гэта апошняе пахаванне ў ягонай сям'і, да? Бо да гэтага там была маці, сястра, то бок ён страціў усю сваю сям'ю, і ўжо эмоцый-то не засталося. Што цікава ў пачатку гэтага рамана, Чорны апісвае сваё пакаленне. І калі уважліва яго чытаць, гэты тэкст, то ён пачынаецца з мы. Мы былі падлеткамі, нас, мы, нас, і ён увесь час, ён асэнсоўвае досвед свайго пакалення, бо ён дзіця гэтай першай сусветнай. Гэта яму было 15, як Волечцы Невада, калі пачалася першая сусветная. Гэта ён быў вымушаны ехаць з гэтай нясвійскай настаўніцкай семінарыі ў эвакуацыю. Гэта яго адарвалі ад яго там родных мясцін і гэтак далей. І ён гэты траўматычны досвед свайго пакалення спрабуе зафіксаваць. І досвед беларусаў, якім страшна, надзвычайна страшна губляць гэтую прывязку да тут. Вельмі цікавы гэты вобраз Кастуся Лукашевіча, правда, бо ён робіць все на свеце, каб не ехаць, бо дарога выклікае ў яго гэты жахлівае адчуванне перад будучыняй. Бо заўтра надыдзе і трэба некуды рухацца, а табе няма куды. І калі яму фельчар гаворыць, што скончыцца вайна, ты вернешся там пад сваю вілейшчыну, бо ён сябе нават падпісвае выгнанец з-пад вілейшчыны. Ён разумее, што няма куды вяртацца, бо там няма яго сям'і, няма яго дому, нічога не засталося. І ёсць толькі гэты вялізны страх перад сусветам, у якім ты ўжо згубіўся.
І я вельмі люблю пошукі будучыні, асабліва першую частку, бо яно пачынаецца як такі побытавы раман, і чорны там вельмі кранальна апісвае, да, гэтыя першыя пачуцці, і тое, што ўзнікае паміж гэтымі героямі, называе іх змоўшчыкамі супраць усяго свету дарослага, да, які паставіў іх ва ўмовы несумяшчальныя ні з падлеткавасцю, ні з жыццём, ні з чым. І ён вельмі кранальна гэта апісвае, як нараджаюцца гэтыя пачуцці, з чаго яны вырастаюць, да, як Кастусь стаіць там, калі волечка хварэе, стаіць усю ноч пад вакном і сцеражэе яе сон. Ён з гэтага ўсяго псіхалагічна, безумоўна, ён складаецца. Больш за тое, чорны, калі ўжо ярлычкі развешваць, то, безумоўна, чорны гэта беларускі Дастаеўскі. Дастаеўскі адзін з яго любімых пісьменнікаў. І ён у Дастаеўскага, безумоўна, вучыцца, як ствараць паліфанічныя тэксты. Пошукі будучыні гэта паліфанічны раман. Праўда, там вельмі многа галасоў, якія паўтараюцца, якія дапаўняюць адно аднога. Вельмі многа герояў-двайнікоў. Бо вось ёсць Нявада, але ёсць Сымон Ракуцька, а ў нейкі момант і Кастусь Лукашевіч жыццё яго ставіць у сітуацыю, калі ён і Сымон Ракуцька, і Нявада адначасова, і ён пляце вось гэтае павуцінне складанае свайго аповеду для таго, каб давесці самае важнае пра нас. Бо звычайна у нармальных умовах людзі не мусяць шукаць будучыню. А мы, народ, які з пакалення ў пакаленне чамусьці толькі займаемся тым, што шукаем будучыню, і яна украдзеная. А з іншага боку ёсць украдзенае маленства, і ёсць, да, украдзены гэты час, то бок мы у нідзе. У нас няма мінулага, яно скрадзена. І ў нас няма будучыні, бо яна таксама скрадзена. Чыстая экзістэнцыйная сітуацыя, дзе кожны з герояў спрабуе нейкім чынам выбудаваць сваю стратэгію паводзінаў, і чорны іх таксама апісвае. Мне падабаецца стратэгія волечкі і Кастуся у тым плане, што яны, па-першае, спадзяюцца на час, што пройдзе час, міне восень, зіма, вясна, лета і зноў восень. І яшчэ, дзякуючы гэтаму раману, я стала больш разумець сваю бабулю, якая была маленькай дзяўчынкай, калі пачалася Вялікая Адчынная вайна, і яна ўсё жыццё вось не магла спакойна пасядзець. Вот яна не магла, яна была на пенсіі, ёй не трэба было нічога рабіць. Яна ўвесь час займалася працай. Вось яна знаходзіла сабе нейкія заняткі, і мы казалі: бабуля, не трэба, там мы самі ўсё зробім. І зараз, вось гледзячы на гэтых герояў, чытаючы гэты раман, я разумею, што гэта быў спосаб вылікаваць сябе ад траўм, калі табе здаецца, што будучыні няма, і трэба чымсьці займацца, каб час гэты шоў, і каб нейкая будучыня складалася прынамсі вось з таго, што ты робіш зараз, і з гэтага будуць нейкія плады пазней. У гэтым, канешне, для мяне ёсць такі кранальны момант асабісты. Тут дзве рэчы важныя у тым, што ты кажаш. З аднаго боку, усе героі чорнага спрабуюць стварыць сабе дом. Да, то бок стварыць прастору, у якой гэтая будучыня магчымая. Пытанне толькі, якім спосабам яны хочуць гэтага дасягнуць. Бо з аднаго боку ёсць спосаб Кастуся Лукашевіча альбо Сымона Ракуцькі, які ўвесь час, да, стварае гэтую прастору. З іншага боку ёсць спосаб Густава Шрэдера. Знайсці тут табе тваё, мой сын, як ён піша ў лісце, прыйсці і абрабаваць для таго, каб у яго дзяцей была будучыня. З іншага боку ёсць яшчэ адна важная рэч пра час. Чорны там увесь час піша пра час і працу, якія лекуюць душы, але яго героі не заўважаюць часу. Праўда, это вельмі цікава, такі момант звязаны з Сымонам Ракуцькам, які праз сваю траўму вылятае з часу. І мы нацыя, якая жыве ў бясчасці, паколькі ўвесь час гісторыя нас ставіць перад нейкай жэсцю. Мы траўматызаваныя, вынесеныя з часу. І Ракуцька жыве, там набывае гэтыя рэчы на розныя ўзросты сваім дзецям, але пры гэтым памятае маленькія там ногі маленькага тамаша, да, якія там ступаюць па дарозе. А пасля ў нейкі момант глядзіцца ў люстэрка і заўважае, што час прайшоў, што ён сівы чалавек, што ён страціў гэты час. Яго так накрывае, калі ён сустракае сваю жонку праз 20 гадоў нябачання. І яна такая стала без мяне. Але ў працэсе яны не заўважаюць гэтага часу. Гэтага часу не існуе. Мы губляем гістарычны час і не можам развівацца не ўнутрана, таму што мы траўматызаваныя, не внешне, таму што гэты дом, які ты выбудоўваеш, ён пастаянна разбураецца. Там ёсць у чорнага гэты вялікі сімвал.
гэтага разбурэння. Ракуцька, які выбудоўвае дом для сваёй сям'і, падрыхтаваць дзецям будучыню, а пасля гэты дом адбіраюць, і жонка чакае дзіця, і як толькі ён перастае верыць у будучыню, гэтае дзіця нараджаецца мёртвым. Мне тут якраз была выпісана цытата Невады. Вось таксама ты казала пра герояў двайнікоў, і ён пэўны момант кажа такую фразу: «Лепш грызці зямлю ў родным кутку, чым каб цябе ліхім ветрам кідала па чужым свеце». То бок ён таксама чапляецца за паняцце дома, за зямлю, ну і за ўспаміны атрымліваецца. Бо нічога іншага няма. Ёсць у чорнага да тэмы варшаўска-маскоўскай шашы добры сімвал. Калі Невада вяртаецца дадому, ёсць там гэтая кукавіцкая карчма, падзеленая на часткі, да, і карчмар арганізуе, што з аднаго боку ў яго Польшча, а з другога Савецкі Саюз, ці там будучы Савецкі Саюз. І ён чакае, калі яшчэ стадола стане англійскай, і тады ўсё ўжо ў парадку будзе. Але гэта зноў жа сімвалічныя такія рэчы, якія пра нас вельмі многа нам тлумачаць. Табе не здаецца, што чорны крыху цьмяна апісвае сустрэчу Сымона і жонкі, і таксама чаму, напрыклад, яны не адказалі Сымону на ягоныя лісты. Вось для мяне гэта было вялікае пытанне. І такі вялікі прабел у разуменні сюжэту і проста разуменню намераў герояў. Такое адчуванне, што яны быццам яму спецыяльна не адказвалі. Як ты думаеш? У нас ёсць лінія ў Млечным шляху, дзе адказалі. Калі адзін з герояў атрымлівае гэты ліст, падпісаны дочкамі, але падпісаны на чужой мове. І як бы мы ведаем, што магло б здарыцца. Але нават наяўнасць гэтых лістоў, яна нічога не дала б у тым сэнсе, што яны не могуць уз'яднацца. Іх дзеліць мяжа, па іх жыцці праходзіць мяжа. І ты можаш ведаць, але ты не можаш прысутнічаць. Это такое самае страшнае для Сымона, для героя Сымона, што ён быццам бы піша лісты ў нікуды, чакае чагосьці 20 гадоў і жыве некае сваё жыццё, стараецца захоўваць сэнс у гэтым жыцці. І пасля, калі ён нарэшце змог уз'яднацца з сям'ёй, Все пачынаецца наново. Это беларуская гісторыя. Если песня хороша, начинай сначала. Там тая самая ж гісторыя адбываецца з гэтымі хатамі. Бо ён адбудоўвае гэты сусвет, гэта вялікі такі чорнаўскі сімвал. Раскіданае гняздо сваё ён адбудоўвае для таго, каб яго прыйшлі і раскідалі наново. І гэта мяняе герояў, бо калі мы гаворым пра другую частку гэтага рамана, чорны нам выпісвае розныя стратэгіі абсалютна паводзінаў герояў у экстрэмальнай сітуацыі. Ёсць Невада, да, якая ў яго стратэгія. Ён перажыў гэтую траўму першай сусветнай, палоны, ўсё на свеце. Што ён прапануе, калі ўсё пачынае паўтарацца? Ён прапануе Кастусю заціхарыцца, як бы знікнуць, каб усёй астатняй сям'і было як жыць. То бок сядзець і чакаць, што нехта прынясе табе гэтую будучыню. А ёсць стратэгія Кастуся Лукашевіча. Прычым ён робіцца такім змагаром выпадкова. І гэта таксама вельмі цікавая штука, якую чорны апісвае. Ён бы, можа быць, і не хацеў, але нейкі дурань прызначыў яго змагаром, і ў яго няма ўжо ніякіх выбару няма. То бок гэта змаганне, але змаганне без выбару. І калі ўжо ісці гэтым шляхам, то ён там гаворыць пра гэта, што я дрэвы садзіў, як гэта так, што яны будуць, а мяне не будзе. Бо яны прыйшлі і ўзялі мяне за горла. Тое самае адбываецца з Ракуцькам. Калі табе не хапае там, да, эвалюцыі герояў, выпісанасці герояў, але гэта эвалюцыя там ёсць. Вось быў Ракуцька, які прайшоў гэты шлях праз мяжу для таго, каб у яго дзяцей была будучыня, атрымаў траўму і сядзеў 20 гадоў чакаў, усім расказваючы пра гэтую сваю траўму. Але калі гэта паўтараецца з ім наноў, што ён робіць? Бярэ ў рукі зброю і пачынае за гэтую сваю будучыню змагацца. І тут ёсць 3 стратэгіі, якія чорны апісвае. З аднаго боку гэтая заціхарыцца, замерці, і рабіць выгляд, што ты тут лісцікам паляжыш, і яно само ўсё рассасецца нейкім чынам, змагацца за гэтую будучыню.
І ёсць іншая стратэгія, якую ён таксама апісвае, гэта стратэгія служыць. Служыць як у Палівоцкага, служыць як у Акаловіча. І паказвае, наколькі гэтыя стратэгіі дзейсныя. Гэта вельмі лёгка прасачыць па тым, які лёс сустракае герояў чорнага. Чаму ён забівае Няваду? Як думаеш? Мне было гэтае пытанне, таму што ж па сутнасці ўсе астатнія засталіся жывыя, акрамя яго. Не ўсе. Там можна выкрэсліваць герояў. У Нявады вельмі такая была дзіўная хвароба, з якой пачынаецца другая частка пра пошукі будучыні. Увесь гэты раман верціцца вакол сусветнага дрэва. І гэтым дрэвам, гэтым архетыпам беларускім для чорнага з'яўляецца таполя. Тут варта было б задацца пытаннем, вот стрыжань свету, да? Вот тое, на чым трымаецца беларускі свет. Чаму таполя? Хацелася б, каб быў дуб, што-небудзь моцнае. Таполя крохкая. Яна здаецца магутным дрэвам, але яна вельмі ломкая. Вельмі лёгка гэта зламаць. І у Нявады гэты пункцік. Праўда, ён перасаджвае гэтыя дрэўцы. Ён увесь час перасаджвае дрэўцы, бо гэта ёсць вось гэтая таполя вялізная, якая не можа даць будучыні. Бо яе топчуць усе таптуны, якія ходзяць тут паўсюль. І другая частка пачынаецца з таго, што вот ён нядаўна перасадзіў гэтае дрэўца, і яно затаптанае нямецкім ботам. Няма гэтага дрэўца. І ён увесь час імкнецца думаць за будучыню, і ў яго вельмі дзіўнае стаўленне да ягонай унучкі Лізы. Бо калі ён на яе глядзіць, ён так думае, што а вось гэтая нарадзілася на шчасце. Ёй усё адразу дадзена, не тое, што маёй волечцы. І адразу, як ён пра гэта думае, бабах, да, вот табе гэтае шчасце, радуйся. І надалей ён робіць усё дзеля таго, каб уратаваць сваю унучку. Ён ідзе да Палівоцкага, каб яе выкупіць, і гаворыць вельмі важную фразу, ведаеш, што паказвае частотны аналіз тэксту пошукаў будучыні. Якое самае частае слово? Утрапенне. Душа. Самае частае слово ў гэтым рамане – душа. І ён гаворыць волечцы, што я мушу прайсці гэты шлях не нагамі, а душой. І ён прыходзіць да Палівоцкага, аддае гэтае золата дзеля дзіцяці, каб выкупіць дзіця, і чуе позна. І гэта позна забівае Палівоцкага, бо ён усё жыццё марыў пра будучыню, калі яму вернецца мінулае, і калі яно вяртаецца, аказваецца, што навошта? А час сышоў, і Палівоцкі праз гэта гіне. А Нявада гіне праз тое, што будучыні няма. Бо гэтае позна ён чуе, як позна дзіця памерла. Няма далей, няма дзеля чаго. І ён забівае гэтага героя, бо яму няма дзеля чаго жыць. І адначасова таму, што гэтая стратэгія не працуе. Гэта стратэгія не дзейсная абсалютна. Я, дарэчы, не так зразумела гэтае позна, то бок я думала пра тое, што ён ўсё роўна бяжыць і спрабуе выратавацца, таму што ён зразумеў позна, што позна для Палівоцкага. Вось гэты закляты скарб, калі яго можна так назваць, які нікому не прынёс шчасця, толькі няшчасце і смерці. І мне было шкада гэтага героя, насамрэч, калі ён памёр, калі яго забілі. А наконт утрапення, мне падаецца, гэта такое слово не вельмі папулярнае, але я яго настолькі часта бачыла ў пошуках будучыні, што рэальна хацела ўжо на лічыльнік паставіць, колькі ж разоў ён выкарыстоўвае слово утрапення, прычым у кардынальна розных сітуацыях там і нейкіх больш стабільных, радасных, напэўна, нельга сказаць, але і такіх там задуменных, злых, вот просто утрапенне ў яго неяк яно ўсё. Все эмоцыі можна утрапеннем апісаць, альбо гэта просто нейкі такі стан, які, не знаю, як кажуць, каматоз, у якім знаходзіліся нейкі час нашыя героі з-за таго, што адбывалася. Бо гэта адзіная рэакцыя псіхікі, якая магчыма. Да, вось гэтае заміранне. Замерці, бегчы, біць. Утрапенне — гэта заміранне. А калі яно ўвесь час паўтараецца, да, то ты заміраеш, а пасля пачынаеш біць, і да гэтага прыходзяць ягоныя героі. Да, калі это вельмі паказальны момант. Гэта вялікі цыкл. Раман пачынаецца з таго, што у сумлечы трапляе Густаў Шрэдэр, і вялікае кола рамана заканчваецца тым, што ў сумлечы прыходзіць Густаў Шрэдэр. І калі на пачатку, там у 15-м годзе, яны яго лечаць, дапамагаюць і спачуваюць яму,
то ў фінале у 41-м, калі ён вяртаецца у сумлічы, то Кастусь выводзіць яго ў сад, і гэта таксама важна вельмі, і забівае там. Не пытаючыся, хто ты там. Яму дастаткова, што ён немец, і ён прыйшоў сюды яшчэ раз. І там абсалютна біблійны фінал у гэтым рамане. Вельмі важна, да? Савецкі раман, але пры гэтым там ёсць эпіграф з Бібліі. Вось гэтае пладзіцеся, размнажайцеся і насяляйце зямлю. І ёсць тое, што людзі робяць з гэтым боскім запаветам. Чым заканчваецца тэкст, да? Кастусь забівае чалавека, вяртаецца ў хату да яго хворай пасля канцлагера дачкі, дае ёй яблык, кажа: вот, Лізачка, еш яблычак. Такое сабе, да, беларускае дрэва пазнання. А вот табе, давай наступнае пакаленне, вот твая траўма, грабі далей. І чорны ў гэтай трапнасці неверагодны абсалютна. Ну так мне уразіў фінал гэты. І я ўвогуле не чакала, што па сюжэце Густаў старэйшы наважыцца зноў наведаць сумлічы, для чаго ён туды пайшоў. Ну яму як бы не было куды ісці, але Ён шукае паратунку. І што ён спадзяваўся, што яго зноў выратуюць, ці што. І да, фінал, канешне, цікавы. І вось гэтая фраза пра яблычкі мне таксама так запала ў душу, і крыху такія нават мурашкі ў мяне былі, калі я гэта дачытвала. Ну вот, бо да. Наш біблійны садзік і наша дрэва пазнання. Яно так выглядае. Млечны шлях і пошукі будучыні — гэта раманы, якія пісаліся паралельна, але ў іх трошкі розная задача. Бо пошукі будучыні — гэта вельмі нацыянальны тэкст. Гэта тэкст вельмі пра беларусаў, які тлумачыць беларускі нацыянальны характар. Вот калі мы на сённяшні момант такія, якія мы ёсць, то што нас такімі зрабіла? І мы, адказваючы на гэтае пытанне, часам забываемся пра досвед 2 сусветных войнаў і таго, што паміж гэтымі войнамі ў нас, ды і пасля адбывалася. І як яно магло паўплываць на свядомасць. Млечны шлях трошкі пра іншае. І вся матэрыя гэтага рамана пра чалавека ў экстрэмальнай сітуацыі. Чорны задае... На маю думку, гэта першы экзістэнцыйны раман у беларускай літаратуры. Я яшчэ сабе выпісала такую фразу, што млечны шлях — гэта беларускі народны постапакаліпсіс. Ну, ён пачынаецца як постапакаліпсіс. Праўда, вот свет пасля катастрофы. Папялішча, пажарышча, непахаваныя людзі, а гэта катастрофа, калі ўжо людзей перасталі хаваць. Здзічэнне, бо ёсць там все адзнакі дзікасці. І трава, якая вельмі хутка прыходзіць на змену чалавеку, і шупшына, і ўсё на свеце. І свойская жывёла, якая ператвараецца ў дзікага рыжага быка, які блукае па гэтым спаленым свеце, шукае паратунку, і на яго пачынаюць паляваць першабытныя людзі. Праўда, ён нам апісвае проста першабытнае паляванне. Што адбываецца з людзьмі, калі з іх злятае культура, калі здарылася катастрофа. Пры гэтым робіць гэта так, што вот маіх вучняў гэта выбешвала бясконца. Бо калі чытаеш гэты тэкст, вельмі складана разабрацца, хто там хто. Я з тваімі вучнямі максімальна салідарна, таму што я ўжо на сярэдзіне перастала разумець, хто ёсць хто, і перагортвала старонкі назад, каб проста мець вось гэтую нітачку разумення. Ну, добра, там быў стары, якога звычайна называлі стары. Так, самы стары. Там тоўсты, таўставаты, яшчэ там яго пісалі. Пасля вось з маладымі была праблема, таму што... Быў чалавек у летнім пінжаку і самы малады. Пытанне, навошта ён гэта робіць? Праўда, ён гэта робіць абсалютна свядома. Ёсць у цябе адказ? У большасці персанажаў на пачатку няма імёнаў, акрамя, па сутнасці, Ганны, якая... Якой гэта імя не патрэбна, бо яна адзіная дзяўчынка там. Так. І чаму ён так вырашыў, гэта цікава. У мяне склалася такое ўражанне, што ён як бы раз без аблічвае, каб не было нейкай ідэнтычнасці, каб вось усе нейкія чужыя, ну, свая, па сутнасці, толькі Ганна, у якой ёсць імя. Можа быць, таму што яна яшчэ не нарабіла ўсяго кепскага, не паспела. Яна дзіця. А яны, што ён робіць?
Ён нам апісвае досыць дэтальна, як яны апранутыя, як яны выглядаюць. Гэта тое, што мы можам сказаць пра чалавека з першага погляду. Дарэчы, у гэтым выпадку вось гэта такая падрабязная дэталізацыя, што чалавек адчувае і як ён апрануты, мне падалася на вельмі у тэму і добра скарыстаў Кузьма Чорны сваю здольнасць падрабязнага дэталізаванага апісання, якое ў пошуках будучыні мяне выклікала не супер пазітыўныя эмоцыі. Але тут я вельмі уважліва гэта ўсё чытала, і гэта было ў тэму. Ну, вось, бо ёсць гэтыя людзі, першабытныя, апранутыя на здзіўленне ўсяму свету, якія мерзнуць там лістападзе, да, альбо у познім кастрычніку 43-го года там недзе на Магілёўшчыне, і яны ўдзельнічаюць у гэтым паляванні вельмі цікавым, бо кожнага з іх вядзе голад, але калі яны бачаць сваю здабычу, яны не ведаюць, на каго нападаць першым. Да? Забіваць чалавека побач, які прэтэндуе на твайго быка, ці ўсё-такі зарэзаць гэтага быка. І яны у дзікасці, яны ў спаленых джунглях, і яны заганяюць гэтага быка у нешта, што нагадвае пра тое, што людзі яшчэ ёсць у гэты дом. І там вельмі важная рэч адбываецца, да? Калі задаецца пытанне: вы гаспадар, я тут жыву. І ты ўжо не можаш сказаць, што ты гаспадар гэтай прасторы. І вось ёсць проста людзі. Ён нібыта акцэнтуе ўвагу на тое, што яны там розных нацыянальнасцяў, што чуваць, што там немец, да? І ён гаворыць з акцэнтам, але не гэта важнае. Ён прыводзіць, збірае гэтых людзей у доме, які нагадвае пра тое, што чалавецтвам было пройдзены нейкі шлях да цывілізацыі, а пасля тэсціць іх на чалавечнасць. Ты заўважыла, што яны набываюць імя, некаторыя з іх, калі яны спавядаюцца перад Ганнай. І гэта менавіта споведь. Яны бачаць у ёй ці там дачку, ці маці, вот гэтае жаночае, што іх дастае з першабытнасці і расказваюць ёй сваю гісторыю. І калі спавядаюцца, яны ці атрымліваюць права на імя, ці гэтага права не атрымліваюць. І што важна для чорных, гэта раман напісаны, і вайна яшчэ не скончылася. Всё яшчэ ўнутры, але ён дазваляе сабе падняцца над прапагандысцкімі гэтымі штампамі, дзе ёсць адназначна чорнае і адназначна белае. Ён проста правярае людзей на чалавечнасць. Ён якраз уводзіць персанажаў з рознымі нацыянальнасцямі, якія ў вайне, па сутнасці, былі па розныя бакі. То бок, ён распавядае, што сярод герояў ёсць 2 немцы, 1 беларус і 1 паляк. І тут ужо, калі я чытаю гэту інфармацыю, у мяне крыху трывога. Як яны будуць суіснаваць у гэтай хаце, на гэтай тэрыторыі, калі яны былі у розны час, у розных сітуацыях па розныя бакі. Ён іх праводзіць праз выпрабаванне. Вось калі яны там, да, апрача таго, што ў гэтай хаце ёсць 2 дарослых мужчын і дзяўчынка, там ёсць яшчэ мёртвае дзіця. І гэта вельмі сімвалічная такая рэч. І ён гэтых людзей вяртае да чалавечнасці, спрабуе вярнуць да чалавечнасці праз пахавальны абрад. Ведаеш, ён і ў пошуках будучыні якраз такі таксама пачынае, можна сказаць, з пахавальнага абраду. І я гэта заўважыла, і крыху, канешне, ад гэтага не па сабе. Вось, чытаючы, як людзі рэагуюць, і увогуле шмат, калі чытаеш пра такое, душа рвецца на шматкі. Але пры гэтым сама па сабе наяўнасць пахавальнага абраду — гэта спроба вярнуцца ў культуру. Бо яны гэтае дзіця маглі б пахаваць і без труны, насамрэч. Але важна, каб быў абрад. Ведаеш, сёння згадвала Максіма Гарэцкага, чытала я там некалі дзённікавыя запісы Гарэцкага, якія засталіся. І ён там апісвае такую сітуацыю, што я вот ляжу, гляджу на свае ногі і думаю, як гэтыя ногі будуць выглядаць у труне. Хацелася, каб быў абрад. Вот у яго гэтага абраду не было, але сама хацелася, каб быў абрад. Бо гэта тое, як чалавецтва спраўляецца. Гэта даніна павагі і тое, як чалавецтва спраўляецца з траўмай. І калі яны пад гэтым зорным небам капаюць дол чужой дзяўчынцы, якую забіла вайна, па сутнасці, яны вяртаюцца ў лепшую частку сябе, да, яны вяртаюцца да культуры пэўным чынам.
і адчуваюць не што яны супернікі тут, якія мусяць з'есці гэтага быка і вырваць лепшы кавалак для сябе, а што яны людзі пад зорным небам, дзе ўсіх чакае смерць. Там жа вельмі важнае ў гэтым рамане некалькі момантаў. Чорны даводзіць, што ў любой безвыходнай сітуацыі ёсць выбар. Калі ўзнікае пытанне віны, што это не я, это Гітлер, але Гануля гаворыць пра тое, што маю маці і сястру забіў не Гітлер, а забіў чалавек, які націскаў на гэтую кнопачку, і ён несе гэтую персанальную адказнасць. З іншага боку, ёсць там вобраз гэтага Чэха Новака, які не хацеў быць мабілізаваны ў нямецкую армію, але яго радзіму аддалі Германіі. І ён нібыта прыходзіць сюды як нямецкі салдат, але ў яго ёсць выбар, бо ён дэзерцір, ён уцякае з вайны, ён робіць выбар на карысць гэтай чалавечнасці. І ён нібыта вораг, але ён мае імя, бо ён робіць гэты нармальны, правільны, каштоўнасны чалавечы выбар. Я, чытаючы гэты твор, падумала, што я б вельмі хацела паглядзець, як яго паставілі б на сцэне. Мне падаецца, што тут можна было б і са сцэнаграфікай штосьці зрабіць, і проста максімальна тут бачна, як раскрываюцца персанажы. Я б, конечно, была вельмі шчаслівая, калі б з'явіўся спектакль па Млечным шляху. Ну, ці фільм. Ці фільм, так. Безумоўна, гэта насамрэч мой любімы тэкст Кузьмы Чорнага, бо гэта квінтэсэнцыя яго роздумаў, прычым маленькая, там 50 старонак. Гэта раманчык, але ён абсалютна выключна суперскі напісаны. І зноў жа Чорны нам у гэтым тэксце паказвае нашу бяздомнасць. Бо вот ёсць гэты дом, няхай ты ў ім і не гаспадар, але гэта адзінае, што цябе абараняе ад небяспекаў знешняга свету. Заўважыла, як гэты дом знікае? Так. Так, праўда, героі знішчаюць гэты дом сваімі рукамі. То бок яны даходзяць да таго, што вось гэты космас яны знішчаюць самі. Для таго, каб апынуцца на гэтым шляху в бездарожжы, бо яны ідуць у іншы дом, але гэтага дома таксама няма. І вось мы у бездарожжы, і тое, што над намі гэты Млечны шлях, гэтыя зоры, якія адусюль аднолькавыя. І мы разам ляцім да зор, і тое, што мы робім, калі ляцім да зор, гэта забіваем адну аднога. Не пладзімся, не размнажаемся, не насяляем зямлю, не робім добрага і цудоўнага, забіваем адну аднога. І Чорны спрабуе для сябе усвядоміць, што гэта такое. Зрэшты, гэта задача, якую ён перад сабой ставіў яшчэ ў 30-е. У яго ўзнікае тады вялікая, вельмі амбітная задума, як ён яе для сябе фармуляваў. Даць карціну развіцця чалавечага грамадства за час ад паншчыны да нашых дзён не толькі па лініі храналогіі, а адначасна і па лініі ідэёвых катэгорый: бацькаўшчына, уласнасць, закон, сваяцтва, паказаць гістарычны рух беларускага народа, чалавецтва, чалавека, ад стану homo homini lupus est, чалавек чалавеку воўк, да новых шляхоў. То мог паказаць, як змяняюцца гэтыя паняцці, як эвалюцыянуе паняцце чалавека, гісторыі, сям'і, сваяцтва. І ён у сваіх ваенных тэкстах гэта рэалізуе. Што ёсць беларус, што ёсць чалавек перад тварам гэтай вялікай маленькі чалавек пра гэта. І жывы, што самае важнае. Не ідэалагічная схема. Жывы маленькі чалавек перад тварам вялікай гісторыі. Апошні сказ, які Чорны напісаў у жыцці за некалькі гадзін да смерці: Божа, напішы за мяне мае раманы. Хіба так маліцца, ці што?